Паслухайце, не стала горш, стала лепш. У 2020 годзе нарадзіўся, уваскрос, назовіце як хочаце, беларускі народ. Лукашенко лагічны, заканамерны вынік неасэнсаваных курапатаў, нераскаяных злачынстваў камунізм. Не можна просто так сказаць: а, все, давайте подменяем, давайте сядем, тут будем обдыматься, все классно. Не классно. Вітаю сябры, мяне зовут Наста Роуда, вы на канале ТОК. І сёння наш госць былы палітвязень, былы лідар Маладога фронту, а таксама знаны змагар у самым лепшым сэнсе гэтага слова Зміцер Дашкевіч. Зміцер, вітаю. Прывітанне, Наста. Ты нарадзіўся ў Ельску, але першыя раннія гады правёў у Магадане, на дзіва. Ты помніш штосьці пра той час? Так, юрыдычна я нарадзіўся на Косаўшчыне, вёска Кушняры. Суседняя вёска Косава, там ляжыць мой прадзед, мы знайшлі ягоную магілу. Мусіў я нарадзіцца на Калыме, а нарадзіўся раней часу ў Беларусі. Бацькі тады працавалі на Калыме. Ну, я памятаю снег, горы, кедр нейкія, трошкі дзіцячы садок, так? Што для цябе значыць Беларусь? Беларусь цяпер для мяне гэта яшчэ больш выразна зразумела. У выгнанні Беларусь гэта беларуская мова. Чаму ў Беларусі так мала людзей размаўляюць па-беларуску кожны дзень? Шмат гадоў нас вырызалі, нішчылі. Шмат гадоў мы самі выракаліся. Я думаю, нельга казаць і зводзіць усё толькі да таго, што ёсць нейкая знешняя сіла, якая нас вынішчала. Літоўцы размаўляюць на сваёй роднай мове, іх таксама вынішчалі, іх таксама высылалі, іх таксама вывазілі. Яны захавалі мову, некалькі мільёнаў чалавек, дзяржаўнасць, незалежнасць, самастойнасць. У Янкі Брыля ёсць такі вельмі круты допіс у кнізе ўспаміну. Самі мы вахлакі. Кажа, прыхожу ў нейкі там музей, здаецца, он прыходзіў, Літфонд, беларускі пісьменнік у Беларусі, яму кажуць: пішыце заявленне па-рускі. Ён кажа: я сідаю, пішу заявленне па-рускі. А потым выхожу і думаю, якія мы вахлакі. Самі мы ва ўсім вінаватыя. У любой праблемы ёсць два чыннікі. Адзін знешні, другі ўнутраны. Часта мы схільны ўсё зводзіць да знешніх чыннікаў, да знешніх праблем, каб апраўдаць тое, што мы самі вінаваты у тым стане беларускай мовы, які ёсць цяпер, мы вінаваты самі. Калі чалавек кажа: я люблю Беларусь і я люблю беларускую мову, а на ёй не размаўляе, гэты чалавек у лепшым выпадку хлусіць. Это тое ж самае, што жонцы, каханай жанчыне сказаць: я цябе кахаю, а там я не цалаваць і не дарыць ёй кветкі. Любоў, яна патрабуе дзеяння. Калі яна не мае дзеяння, то гэта хлусня. Як ты стаў такім цвёрдым беларусам? Калі казаць пра беларускую мову, гэта, канешне, было цяжка. Я памятаю, як мы раслі ў школе. Рос я у невялічкім гарадку Менскай вобласці Старыя Дарогі. І мы лічылі беларускую мову калгаснай. Я памятаю такія адносіны ў школе да беларускай мовы. Яна лічылась калгаснай. Хоць па сутнасці это такі невялічкі гарадок, там все завязана на вёсках. І гэта неяк высмейвалася. Нас правучалі так, брыдзіцца. Нехта брыдзіўся, нехта ігнараваў, нехта ненавідзеў. І потым, толькі калі я ўжо далучыўся да Маладога фронту, убачыў людзей, якія размаўляюць па-беларуску. Я ніколі не бачыў чалавека, пакуль не далучыўся да Маладога фронту, чалавека, які размаўляе па-беларуску. Я не бачыў ніколі. Пастаянна, можа там быць на уроках, там беларускай мовы, літаратуры. Нават бабуль, дзядуль? Напэўна, бабулі, дзедулі, неяк размаўлялі, я не магу згадаць іхнюю мову. Ты ведаеш, яны памерлі рана, бабуль, дзедулі, калі мне было гадоў, напэўна, каля 10, і ў мяне не адбілася ў памяці, як яны размаўлялі. Натуральна, яны не размаўлялі па-расейску на той расейскай мове. Калі я ездзіў зараз на радзіму сваю, Косаўшчыну, па вёсках, дзе там мая родная, калі раней вёска была карніцу і беларушчыны, то цяпер прыязджаюць і там мае дзеткі там 6 годзікаў папраўлялі іх, не сахар, а цукар. Вёска, яна размаўляе па-расейску на радзіме Касцюшкі. Таму шлях быў таксама цяжкі, і шлях, напэўна, быў такі, як Брыль апісвае, самі мы вахлакі. У Менску было такое
Я іх называю выпрабаваннем маршруткай. Не ведаю, ці зараз шмат маршрутак ездзіць у Менску. Ты сядзіш у маршрутцы. Табе трэба сказаць: спыніцеся, калі ласка, на наступную прыпынку. Ты разумееш, зараз вся маршрутка павернецца і будзе на цябе глядзець. Ты ёрзаеш на этом кресле, остановитесь на остановке. Выходишь и думаешь, как это паскудина, да? Сами мы вахлаки. Конечно, это тяжкий шлях. У Беларусі, дзе доўгія гады вынішчалася все, дзе доўгія гады ганьбілася все, дзе фактычна, я лічу, сёння адбываецца генацыд беларускага народу, гэта вельмі цяжка. Тады было цяжка і, напэўна, зараз цяжка. Але ты разумееш, што гэта трэба зрабіць. Ты мусіш зрабіць над сабой высілак. Гэтага не хочацца людзям рабіць. Людзі, і тым больш ты, якія пра сябе нешта заяўляюць і прыходзяць да беларускамоўнай дзяўчыны і не могуць з ёй пару словаў гаварыць па-беларуску. Ну што гэта такое? Ну на што ты прэтэндуеш? Ну што ты заяўляеш? Ну каго ты ратуеш? Ну нічога, вот зараз не хацелі вучыць беларускую, давайте вучыць літоўскую, польскую і все астатнія мовы Еўропы. Так раскажы пра прыход у малады фронт. Як ты ўвогуле туды трапіў, калі ты не быў беларускамоўным? Сітуацыя такая. Я памятаю рэферэндум 95-го года, дзе Лукашенко адмяніў чырвона-белы сцяг. І, мне колькі тады было? Мне было непоўных 14 гадоў, 13. Дзіця яшчэ, падлетак. Так, дзіця, можа нават яшчэ і не вельмі падлетак. Мае бацькі былі журналістамі, якія працавалі на беларускай мове, хоць у сям'і ніхто не размаўляў па-беларуску ніколі. Я такога не памятаю, каб у сям'і размаўлялі па-беларуску. Гэта была для іх мова працы толькі. Всё астатняе было па-расійску. Я не скажу, каб мяне нехта там вучыў ці пра нешта тлумачыў. Я не памятаю такога. У любым разе гэта не адбілася ў маёй памяці. У мяне было такое разуменне ў 95-м годзе, што нацыя адмаўляецца ад свайго сцяга, вельмі прыгожага сцяга. Я тады не ведал пра збіццё спецназам дэпутатаў парламента, пра галадоўку, пра фактычна вайсковы пераварот, калі спецназ выходзіць і дэпутатаў збівае і выганяе іх, пра антыканстытуцыйнасць рэферэндума і гэтак далей, я гэтага не разумеў. У мяне была такая думка нейкая, што людзі адмовіліся ад свайго прыгожага сцяга. І гэта любоў да чырвона-белага сцяга, і гэтыя дзіцячыя слёзы, яны прывялі мяне ў малады фронт, калі я ўжо быў у Менску, жыў, працаваў. Там паўсюль перад кампаніяй 2001 года, паўсюль налепкі віселі. Хто памятае тыя часы, кожны слуп у Менску быў нейкай налепцы. І я аднаму хлопцу, з якім працаваў, кажу: так, мне трэба в апазіцыю. І он мне кажа: я ведаю, дзе апазіцыя, сядай в тралік, паехалі. Мы працавалі в Зеленом Лузе, селі тралік, які прывёз нас на Варшаве 8. Напомню, зараз это Машэрава, дзе быў офіс БНФ і Маладога фронту. Так я далучыўся до Маладога фронту, мне выдалі торбу улётак, налепак, я варыў клей і хадзіў клею. Слухай, Северынец расказваў вельмі прикольную гісторыю про твой приход. Ой, Северыне шмат прышпільных гісторый распавядае. І ён там згадвае акурат у інтэрв'ю толку, што доўгі час ён лічыў, што ты, можа, гэбіст, таму што ўсё начышчанае ботам. Ну так, можна паглядзець, сёння таксама пачысціў. Уже можа сталася такое ўражанне, што глянь, ты тут все хадзілі в нейкіх там гумовых ботах. А як ты ўспрымаў тое, што табе не давяралі пэўны час? Слухай, там же ж ніхто так табе не казаў, ты там такі-сякі, ты отойди, можа там недзе... я не ведаю, можа это па прышпілу нехта так сказаў, там падазроны нейкі чыл, там прыходзіць нейкі там хлопец, там праяўляе нейкую актыўнасць такую нестандартную, да, там ніхто не ведае, паўсюль там шэміцца. Можа быць такая шыза, можа быць і у нас была, калі ты бачыш там нейкого такого чалавека, ты занадта цікаўнага, занадта актыўнага. Да, ты разважаеш пра яго. Была такая ситуация, у Маладым фронте был такі тэрмін сябры ўправы Маладога фронту. Гэта чальцы кіруючага ворага, на які прымае рашэнне. І я там выходжу, і былі закрытыя паседжанні гэтай управы Маладога фронту, калі выходзіць за варвашэнне, якая праслухоўваецца, і кудысьці ідуць во двары, і нешта там таемна абмяркоўваюць, типа нас тут ніхто не праслухае, нічога не ведае.
І Паша кажа: так, ну сябры ў правого фронта ідём. Ну я там бяру нейкую торбу, напэўна, з налепкамі, іду. А Север спыняецца, кажа: я сказаў только сябры молодого фронту. І яны пайшлі. Я думаю: ах ты паскудзіна, это я табе не сябр, значыць, ну глядзі ты мне. Ну вот такое, як бы была эмоцыя такая. Чаму ты не сышоў тады? Чаму ты вырашыў заставацца і даказваць, што... Слухай, я нікому нічого не даказваў. Я любіў бы чорна-белы сцяг, мне падабаліся гэтыя налепкі, я там працаваў на заводзе хімічнай прамысловасці. Лепіў свае налепкі і удзельнічаў в акцыях. І нейкі час мы з северынцам пасябравалі в адной крэсцінскай камеры. Вот і ўсё. Якім ты пабачыў, якім запомніўся табе северынец падчас вашых там першых сустрэч? Якое ўражанне ў цябе склалася пра яго? Калі ты яго яшчэ не ведаў толкам. У мяне склалася такое ўражанне, што это нейкі вельмі дзёрзкі настойлівы хлопец. Мы злепілі шахматы з хлеба. Сели играть на этих сценах, ранее на Кресіна были сцены драўляныя, сели играть. Я, здаецца, яго партейку ці дзве выйграў. Потым ён што робіць? Ён выйграе ў мяне пешку, все мяняе і мне абыгрывае. Я думаю: ах ты, я і так, я і гэтак. Ён все роўна эту пешку где-то ў мяне цісне і все роўна выйграе партыю. І мы ігралі, памятаю, з ім гралі ў гэтыя шахматы весь час. І потым, калі мяне вызвалілі з этой камеры, я прыходжу да хаты, скідаю эту вопратку, і думаюся, выходжу з душа, так смярдзіць, такі жудасны смрад у хаце. Думаю, што гэта такое? Это мои шмоткі, не засмярдзелі так всю хату, што ты выходзіш з душа, ты думаеш, з'юмы, што за дзікі духан такі? Ну, я полез в гэтыя шмоткі і дастаў там пару шахматных фігур. Думаю, ну, хоць так я табе адпомсціў. Адчыніліся рэзка дзверы, а мы ігралі в шахматы. Калі ты цалкам перайшоў на беларускую мову? Ой, ну неяк так у календары гэта не запісваў, калі я ўжо перайшоў. Ну, вот быў такі паступовы працэс. Так. Ну, можа, праз некалькі гадоў пасля далучэння да Малага фронту. Таму што я чула, што калі ты стаў на чале маладафронтаўцаў, то забараніў усім размаўляць па-расейску. Да ты што? І піць. І піць? А, значит, калі северынец был такі, ну, ты ліберал, такі, я забараніў. Слухай, ну, па-першае, я думаю, нікому немагчыма нічога забараніць. Ну, як ты забараніш? Можа быць, я недзе мог там пажартаваць з кімсьці, што? Ну, не ведаю, мне цяжка сказаць. Такіх, каб забаронаў, вот я там выступаю, я забараню вам зараз. Не ведаю. Ну, калі нехта так гэта ўспрыняў, ну, трэба паразмаўляць, што это маецца на ўвазе. Ну, цікава. Згадваючы свае часы ў Маладым фронце, якія акцыі ты можаш прыгадаць? Таму што ў Маладога фронту было шмат такіх палітычных акцый, дзеянняў. І чаго вы імкнуліся дасягнуць? Пэўны час мы імкнуліся дасягнуць улады. Калі там удзельнічалі в выбарчых кампаніях. В 10-м годзе, это, здаецца, 10-й год, я са сваім сябрам Эдуардам Лобавым, светлай памяці Эдуардам, які загінуў на вайне за Украіну, паклалі манціроўкі ў заплечнікі і пайшлі на выбары. Я ў Маладым фронце так казаў: так, ты гатовы 25-ку браць? Ідзі, не гатовы? Сидзі дома. Мы паклалі манціроўкі, пайшлі на плошчу. Ну, не дайшлі. Да этой плошчы не дайшлі. Вас скруцілі там на ПД? Так, ну, там адсачылі кватэру, дзе мы жылі, мы мінялі кватэру з адной на другую, калі мы мінялі нас. Ну і пасля ты прысеў па крыміналцы. Так. Нас абвінавацілі, што мы накінуліся на кагосьці там у дварах білі. Таму былі розныя акцыі. Ну, напэўна, самае было эфектыўным, і мне запомнілася, можа быць, это вот мерапрыемствы апошніх гадоў, калі я ўжо быў сям'ёй і разумеў, што я не магу шмат пасвячаць часу грамадскай дзейнасці. Калі мы збіралі подпісы за чырвона-белы сцяг, за беларускую мову, тады, вот, напрыклад, было шмат такіх дыскусій, якія вот і цяпер узгадваюць, людзі кажуць: вот, а як было нам сабраць 100 000 подпісаў, это ж трэба столькі людзей, 1000 людзей сабраць. Мы тады выходзілі 5-10 чалавек, не адрываючыся ад працы, за месяц збіралі па 1000 подпісаў за беларускую мову, за чырвона-белы сцяг. Гэтым паказваючы, што не трэба 1000 людзей, проста трэба хаця бы 100 чалавек, якія будуць, не адрываючыся ад працы, пасвячаць сябе пераменам. І, можа быць, самымі былі такімі яскравымі для мяне мерапрыемствам гэта абарона Курапатаў.
калі мы, таго самі не чакаючы, аб'ядналі вакол абароны курапатаў вельмі шмат людзей, і гэта абарона нават прынесла вынік, якога мы не чакалі, пераможны вынік. Ну, так, напэўна, можна шмат узгадваць, гаварыць, все ж такі это гады і гады, в некаторых выпадках дзесяткі гадоў. Як фармаваліся твае палітычныя погляды? Можаш згадаць? Ну, цяжка так сказаць. Палітычныя погляды, ніхто не ставіў такую задачу там выпрацаваць нейкую там дактрыну. Я зараз прыйду, возьму улёткі, там налепкі, але для гэтага мне трэба выпрацаваць палітычную дактрыну. Можа быць, нейкі чалавек так гадоў там 40-50 ідзе ў партыю, яму трэба прачытаць там нейкі статут, выпрацаваць дактрыну. Ішлі падлеткі, моладзь ішла ў малады фронт, таму што любіла Беларусь, любіла беларускую мову, был чырвона-белы сцяг. А потым ужо неяк паступова разумелі, ну, рэчы больш глыбінныя. У маладым фронце ідэі, каштоўнасны падмурак быў закладзены, канешне, северынцам, ягонымі паплечнікамі, і гэта у пэўны час для многіх людзей давала падмурак пад нагамі. Нацыянальныя ідэі і хрысціянскія каштоўнасці. Чаму ты не далучыўся да беларускай хрысціянскай дэмакратыі, северынца? Так, пытанне, ну, непростае. Я тады яшчэ займаўся маладым фронтам трошкі. У Пашы была свая стратэгія. Ну, я чым мог яму дапамагаў на той час, але я быў, ну, не гатовы гэтаму пасвяціць свае сілы. А да БНФ чаму не далучыўся? Слухай, да далучацца можна да чаго заўгодна. У мяне был свой крыж, свая адказнасць, моладзь, якая была в маладым фронце. Я не разважаў пра нейкую палітычную кар'еру, як можа там хтосьці пра гэта разважае. Я просто стараўся рабіць сваю рэчы, за якія я взял адказнасць, аддана і правільна. Гэтым быць, можа быць, прыкладам для тых некалькіх людзей, якія на мяне глядзяць, якія са мной побач, каб потым, ну, перадаць ім гэту адказнасць за малады фронт. Ну, вось так. А якога ты меркавання трымаўся тады, трымаешся цяпер пра Пазняка? Пра Пазняка. Ну, паслухай. Всіх так цікавіць, якое меркаванне пра Пазняка. Ну, я думаю, што цябе Пазняк бы не папракнуў, што ты там несапраўдны беларусь, ці гэбіст, ці яшчэ хтосьці. Лёгка, я думаю, што там пішуць, што, ну, гэбіст, здраднік. Ва ўсялякім выпадку, калі я з актывістамі БНФ дамовіўся, што мы будзем ставіць крыжы ў курапатах. Яны сказалі, добра, стаўце, там, все класна. То потым яны доўга пісалі, зараз, напэўна, пішуць, што вот правакатар, ГБшнік, там, палез у курапаты, ставіў. Ну, мне гэта мала цікавіць. Пазняк гістарычная асоба, які шмат зрабіў свой час для Беларусі. Але даваць, ну, нейкія такія ацэнкі, там, ну, для чаго? Гісторыя да свае ацэнкі. Чаму для цябе настолькі важныя курапаты, так? Чаму ты вырашыў, што беларусы павінны паставіць там крыжы, так? Што ты змагаўся за іх, хоць пасля ўлады ўсё роўна там спакавалі, тыя крыжы вывезлі ўсе? Таму што для многіх людзей, асабліва для тых, якія падняліся ў 20-м годзе, Лукашенка з'яўляецца прычынай усіх іхніх праблемаў, як яны мяркуюць. А гэта неправда. Лукашенка лагічны, заканамерны вынік неасэнсаваных курапатаў, нераскаяных злачынстваў камунізму. Каб зразумець, што адбываецца ў Беларусі, чаму адбываецца, чаму так доўга пануе гэты тэрор, трэба разважаць пра курапаты. Пакуль гэтага не пачнецца, пакуль мы не зразумеем, што падмурак і карані злачыннай ідэалогіі, якая цяпер пануе ў Беларусі, у камунізме гэтыя карані, пакуль мы не зразумеем, не будзе ніякага руху далей у нас. Таму гэта так важна. І тады было, і сёння. Лукашэнкаўцы дагэтуль не могуць пакінуць у спакоі курапаты. Ну, ты ведаеш, гэта духовая сфера, пра яе немагчыма так вот патлумачыць просто 2 + 2 = 4. Гэта духовая рэальнасць. Гэтыя бесы, яны вот не могуць просто так глядзець, што ёсць гістарычна даказанае крвавае злачынства камуністычнай ідэалогіі, якая цяпер пануе ў Беларусі. Ці мог бы ты ўвогуле ўявіць, што ты сябруеш з камуністам? Калі б, напрыклад,
нейкі чалавек, які называе сябе камуністам, выйшаў у 20-м годзе і сеў у тарму і пакутаваў, я б такога чалавека падтрымоўваў, і я падтрымоўваў усіх, хто сидзеў у турме. Всім палітвязням, якія сидзелі на момант майго арышту, кожнаму я напісаў ліст ад рукі. І дзеці мае пісалі, і малюнкі малявалі. Кожнаму, незалежна ад таго, там, якія погляды, і ці спрачаўся з нейкім чалавекам, ці не спрачаўся. Гэта чалавек, які пакутуе за святую справу. Але каб сказаць, што нейкага чалавека з злачыннымі ідэямі я запрашу там разам нешта рабіць, такое немагчыма. Якое у тебе стаўленне да анархістаў? Слухай, анархістаў, хай бы анархісты самі разабраліся, якое у іх стаўленне да людзей, які называюць сябе анархістамі. Я ведаю Міколу Дзедка, майго сябра, з якім мы разам сустракаемся, разам молімся за Беларусь. Ён называе сябе анархістам. Дзякую Богу за такога чалавека. У яго ёсць нейкі там ідэйныя перакананні, разбірацца ў іх, казаць, што правільна, што неправільна. Не лічу патрэбным. У мяне ёсць сваё меркаванне. Яно троху адрознае ад меркавання Міколы. Але гэта не перашкаджае нам сустрэцца разам, размаўляць на адной мове і маліцца за нашу радзіму. Вось гэта галоўнае. Хочу з табой абмеркаваць 20-й год, як важную рысу беларускай гісторыі. У 20-м годзе мы пабачылі сотні тысяч людзей на вуліцах беларускіх гарадоў. У адным Менску там выходзіла, там у адзін дзень, можа быць, до 400 тысяч, агулам па краіне нашмат больш. Як ты ўспрымаў тыя падзеі? Як цуд, як Божы цуд, натуральна. Чаму людзі раней не выходзілі так масава? Не было, напэўна, гістарычных перадумоваў. Вырасла яшчэ одно пакаленне у 2001 годзе на рэжым, які пануе ў Беларусі, ціснула. Маё пакаленне 20гадовых, там пакаленне маладога фронту, як назвала яго Северынец, 75-85 гадоў нараджэння. У 10-м годзе ўжо на гэты рэжым ціснула яшчэ пакаленне 85-95 гадоў нараджэння. У 20-м ціснула ўжо пакаленне нулявых нараджэння. Саспелі гістарычныя ўмовы. Ты доўгі час трымаўся трошку на адлегласці ад падзей, якія сталі перадумовай 20-го года. Так? Было адчуванне, што ты не падтрымліваеш нікога з кандыдатаў, стараешся ўвогуле гэтую кампанію прапусціць. Наколькі гэта так? І калі так, то чаму? Всё гэта для многіх людзей ужо было праасэнсавана, зразумела да 20-го года. Сапраўды, там не было маіх кандыдатаў, не было людзей, якіх бы я падтрымліваў. І для мяне стала зразумела, што ў 20-м годзе нічога не атрымаецца у Курапатах. Калі ў Курапаты паехалі адэпты альтэрнатыўных кандыдатаў, абражалі мяне мацюкамі і казалі: ты такі-сякі, не там стаіш, ідзі в іншым месцы, стой са сцягам. І калі да 20-го года паганіць у Курапатах, там, танцаваць пад крыжамі ехалі адэпты акупацыйнай адміністрацыі, то ў 20-м годзе, на маё вялікае здзіўленне і мой шок, туды паехалі адэпты альтэрнатыўных кандыдатаў. І я зразумеў, калі гэтыя людзі не зразумелі прычынна-следчую сувязь, калі яны не ўсвядомілі, дзе наша праблема, яшчэ раз, Лукашенко гэта заканамерны, лагічны вынік неасэнсаваных у 90-х годах Курапатаў. Лагічны працяг нераскаяных злачынстваў камунізму. Яны здзіўляліся, што тварылася на Акрэсціны у жніўні 20-го года. Тое ж самае там тварылася у 37-м годзе. Неасэнсаванне гэтага прывяло да тых жа самых вынікаў. І я зразумеў, што, на жаль, нічога не атрымаецца. Нічога не будзе ў 20-м годзе. У мяне быў свой крыж, была свая адказнасць, праца, сям'я, Курапаты ў меру магчымасцяў. І я не лез у гэты вір падзеяў, хоця, канешне, удзячны Богу і рады, што адбыўся гэты грандыёзны нацыянальны выбух, фактычна нараджэння нацыі ў 20-м годзе. Але цяпер нам трэба ісці далей. Дзіцёнак, які нараджаецца, ён развіваецца.
ён ідзе далей. А што далей? Куды нам трэба ісці? Асэнсаванне, чаму гэта з намі адбываецца, асэнсаванне сваёй гісторыі. І перш за ўсё, разуменне значнасці беларускай мовы. Не пакідайце мовы нашай, каб не ўмёрлі. Можа быць, ідзе гэты працэс, но мне здаецца неяк павольна. Тых людзей, якія я бачу, прыехалі вось у выгнанне в розныя краіны, здравствуйте, извините, пожалуйста. Сяброўка моя одна распавядае, яны пасля 20-го года паехалі ва Украіну, а нашы дзеткі, напрыклад, выраслі на украінскім кінематографе, на перакладах Дисней і астатніх, таму што па-беларуску проста нічога не было. Гэта вельмі блізкая да нас мова, дзеці цудоўна разумеюць, і яны паехалі в Украіну, спакойна аддалі дзяцей в украінскую школу, яны спакойна там вучацца, все разумеюць. А многія беларусы пешчом лезлі, каб пайсці ў рускія школы і вучыцца на рускім языке. І колькі ім Пуцін не даказвае, што дзе руская рэч там. І мы, это рускі мір, яны гэтага не разумеюць. І пры тым многія з іх хочуць кіраваць Беларусю. Як ты думаеш, калі б беларусы загаварылі па-беларускі, гэта было б дастаткова для самазахавання? Абсалютна, і гэта было б не проста дастаткова для самазахавання. Это было б дастаткова для таго, каб Беларусь стала свабоднаю і незалежнаю. Дастаткова для таго, каб над намі не панавала акупацыйная адміністрацыя, за якой цяпер людзі пакутуюць у выгнанні, і за якой многія беларусі сядзяць і чакаюць, прыйдуць ці не прыйдуць. Ты думаеш, што лукашысты тады б не ўтрымаліся пры ўладзе? Гэта абсалютна немагчыма. Большасць, абсалютная большасць прадстаўнікоў сілавых структур, якіх я бачыў у кабінетах, гэта адэпты рускага міра. Менавіта рускага свету, у сэнсе ідэалогіі і пераканання. У падаўляльнай большасці расійскі сцяг у кабінеце. У турэмных чыноўнікаў, у мусаўскіх чыноўнікаў, у губазікаўскіх карнікаў. Расійскі сцяг у кабінеце. І калі цябе на выхадзе з турмы ці у турме супрацоўнік адміністрацыі можа біць за тое, што ты размаўляеш па-беларуску, хто гэта? Яны не атаясамляюць сябе з беларусамі, тыя людзі. Для іх Беларусь это нешта чужароднае. У іх саюзная дзяржава в мозгах і Москва. А мы, працягваем так казаць. Люблю Беларусь і беларускую мову, але буду размаўляць на рускай мове. А ты думаеш, у іх гэтая прыхільнасць да Расіі, гэта выключна пра грошы, ці гэта сапраўды пра вялікую імперыю і жаданне быць датычнымі да яе? Абодва гэтыя фактары значныя для іх. Калі пачытаць дыскусію 90-х гадоў, гэтых адэптаў славянафільства, Масквы, пісьменнікаў нават многіх, Шамякіна, іншых, у іх такая аргументацыя ў творах. А што мы будзем делать без рускага газа? А хто нам даст нефть? Беларус, якога Купала, прарок, называе панам сахі і касы, гаспадаром над сахой і касою. Яны кажуць, што беларус это калека, інвалід, дегенерат, ён не можа сябе пракарміць. 10 мільёнаў беларусаў яны не могуць сябе пракарміць. Трэба, каб Расія давала нафту і газ. І ў перакладзе это азначае, мы ідыёты, калекі, мы не можам працаваць, не можам сабе зарабіць. Але ж гэта неправда. Беларусу трэба даць магчымасць працаваць, і ён будзе паспяховы. І у адэптаў расійскага свету, я думаю, спалучаюцца гэтыя две ідэалогіі. Велічнасць арды і дайце нефці, таму што здохнем без вашай нефці, працаваць не хочам. Але слухай, вось ты сапраўды вельмі важную рэч узняў, таму што большасць беларусаў абсалютна прыхільна ставяцца да беларускасці, да беларускай мовы, нават калі яны не размаўляюць па-беларуску, так? А сілавікі не. То бок для многіх з іх гэта чырвоны сцяг, так? Гэта чырвона-белы сцяг, па якім трэба абавязкова патаптацца, так? Беларуская мова, за якую трэба даць па галаве, так? Чаму так? Адкуль гэта ідзе? У карнікаў адкуль гэта ідзе? З выхавання ідзе. Я ж кажу табе, нават сябе ўзгадваю. Вучылі так на школе. Брыдзіцца гэтым. Брыдзіцца беларускай мовай. А потым, чалавек ужо каля карыта насёрбаўся. І ўжо не толькі
антыпатыя да беларушчыны, але ўжо і карыта цягне. Я разумею, што калі я пачну тут па-беларуску, ці калі я там выкажу нейкую спагаду, это будзе ўспрынята як нешта варожае. Але праблема не ў карніках, праблема не ў іх, праблема ў нас. Вось сидзіць з табой чалавек размаўляе, які прэтэндуе на нешта, і не можа па-беларуску звязаць некалькі слоў. І кажа, я люблю Беларусь. Я рады, што гэтыя людзі любяць Беларусь. І рады, што яны артыкулююць гэта і кажуць, што я люблю Беларусь. Але нам трэба зразумець, любоў павінна развівацца, любоў павінна мець учынкі. Это як дзіцёнак, калі ён расце, ён 2 гады, ён ці любіць он маму 2 гады? Конечно, любіць. Но ён можа маму укусіць. Ён можа маму ручкай ударыць. 2 гады ты глядзіш на гэта як бы шаладны, ты ему скажаш, так нельга. Но калі он 22 так робіць, а калі он 52 так робіць, і вот беларусы так робяць. У 52 гады ён можа маму укусіць і маму ударыць ручкай. Казаць, я люблю маму. Вы будете развівацца? Вы будете ісці далей ці не? Не, яны не хочуць. Таму праблема вся ў нас. Самі мы вахлакі. Пакуль мы не зразумеем важнасць беларускай мовы, у нас няма ніякіх перспектыў. Я разумею, што ты, напэўна, апелюеш да маёй гутаркі з Віктарам Бабарыкам. Конечно, апелюю. І я хачу спытаць у яго, яго гэта меркаванне пра яго прытрымлівалася ў 20-м годзе. Цяпер. Мяне гэтыя все людзі не цікавілі ў 20-м годзе. Ёсць адзін сваяк у нас, які ў 20-м годзе казаў, ай, гэта агент, ай, ты там у Маскву, ай, ты то, гэта сё, прычым ты сваяк размаўляе, пераважна па-расейску. Пашоў за всіх падпісаўся. Калі даведаўся, што іншы іхні сваяк не падпісаўся, ён пацягнуў і яго падпісаў за всіх, да? Разумеючы, што яго такое стаўленне да гэтых людзей. Я лічу, што гэта вельмі добра, што такі чалавек, як Віктар Бабарыка, выйшаў з гэтай сістэмы, кінуў ёй выклік. Я з ім персанальна не знаёмы. Я табе казаў, што мы пісалі всім палітвязням лісты, і Бабарыку пісалі, і маліліся мы за Бабарыку, за Марыю Калеснікаву. І Віктар адказваў нам нешта, і дзеці ім малявалі малюнкі. Добра, што людзі паўсталі супраць хлусні. Прыйшоў дзень, калі яны паўсталі. Але да чаго я заклікаю? Трэба ісці далей. Не трэба вісець у мінулым, якое цябе цягне і паглынае. Не трэба в гэтым вісець. І калі вы не ідзіце далей, на што вы прэтэндуеце? Пра што вы гаворыце? Таму, мяне не было ілюзій. Я не тое, што не агітавала, я нават як бы старался і ввогуле не заўважаць. Калі я слухала это ў Чарнігаве, я чырванел. Это дзікая жудасць. І што бы я чакал ад яго, ад Мары, каб яны сказалі, прабачце, ребята, тупанулі. Робіцца выгляд, што все нормально. Табе нагаварыць слова можна якіх заўгодна. Як кажуць у беларускім народзе, калі ты брэшаш. Калі ты брэшаш, ты тады брахаў, ці ты зараз брэшаш? Ты гаворыш супрацьлеглыя рэчы. І моя прэтэнзія такая, не брашыце. А вы, журналісты, гатовы слухаць, што вам гавораць. Вам гавораць, класна, добрыя рэчы гавораць, добра, будзем слухаць. Трэба задаць пытанне, паслухай, а калі ты брахаў, тады ці зараз? Нам трэба разабрацца. Ён сказаў, што брахаў тады. Супер, я не даслухаў гэта. То я завуалявана, але... Завуалявана не трэба, трэба канкрэтна сказаць. Паслухайце, ребята, я вам брахаў. Так, ён сказаў, што з 14-го года я казаў, рэпрэсій няма. Я спрачаўся са сваім сябручочкам Стасем Карпавым у эфіры нейкай студыі. Я кажу, дык яны ж брэшуць. Цяпер кажуць, ёсць рэпрэсіі. Для чаго? Тады, разумееш, якая праблема? Што мы самі, і вы, першую чаргу, журналісты, вы прадукуеце гэтую як бы такую інфантыльнасць. Брэша, добра, мы разумеем, чаму брэша. Стасік сябар мой даказваў, ён брэша, да, ён брэша для гэтага, а тут ён брэша для гэтага. Паслухайце, у нас ужо ёсць бацька хлусні. Асабіста мне гэтага хопіць. Ісус кажа, сатана хлус і бацька всякай хлусні. Это бацька хлусні паселілася ў Беларусі. І его адэпты, якія стварылі сабе ідала, называюць бацькам. Так і ёсць, ён бацька хлусні. Хопіць аднаго. Хопіць аднаго. Таму дзякуй Богу, што
такія людзі, як Віктор Бабарыка і іншыя, якія, можа, нават бліжэй былі в гэтай сістэме, выйшлі з яе, узняліся і падтрымалі праўду. Супер! Нам трэба дзякаваць гэтым людзям за тое, што яны зрабілі гэты крок. Бабарыка прынёс вялікую ахвяру. І дагэтуль працягвае прыносіць сын ягоны пакутуе. Яго катуюць 6-й год. Віктор прыносіць гэту ахвяру. Але, давайце, неяк разважаць. Дарэчы, многія лічылі, што Бабарыка, магчыма, рука Крамля, так, што за ім Масква. Але ў інтэрв'ю Віктор адмаўляе гэта наадрэз, кажа, што ніякай Масквы не было, што ўсё гэта выключна ягонае ўласнае памкненне, за якое ён дорага заплаціў. Ты верыш яму? Як бы так сказаць, у нас няма доказаў не верыць. Добра, што он кажа, я не маскоўскі кандыдат. У мяне няма прэтэнзій, маскоўскі ці не маскоўскі. У гісторыі дэмакратычнага руху на многіх кандыдатаў вешалі гэтае таўро, што ён нейкі маскоўскі. І некаторыя з іх як бы так і ганарыліся, што вот мяне будуць, можа быць, больш падтрымліваць, калі вот нехта прыдумаў, што я маскоўскі. Прэтэнзія канкрэтная, пра канкрэтныя рэчы. То, як вы зганьбілі Беларусь у Чарнігаве, вы павінны прасіць за гэта прабачэнне. Як бы ты сказаў у Чарнігаве, калі б была магчымасць у цябе там сядзець і размаўляць з украінцамі, што б ты ім сказаў? Так а што сказаць? Тое, што і табе, што мне казаць украінцам? Беларускі народ пакутуе. Тым ліку, многія цяпер мы нават публічна не ведаем гэтай гісторыі. Я ведаю, калі размаўляю з сябрамі, якія в Беларусі, кожны дзень арыштоўваюць за падтрымку Украіны. Катуюць у тым ліку маіх братоў-сёстраў з пратэстанцкай царквы. Арыштоўваюць кожны дзень. Пра гэта не пішуць, гэта ніхто не ведае. За падтрымку Украіны. Я б казаў тое, што табе кажу. А калі вы не маеце што сказаць, маўчыце тады, не размаўляйце. Гэта правільна, што беларусы, многія беларусы, некаторыя беларусы пайшлі ваяваць за Украіну ў 22-м годзе? Конечно, правильно. Просто у кожнага свая мера магчымасцяў, свая мера адказнасці. Я, маючы малых дзяцей на руках і не выхоўваючы іх 3,5 гады, не магу гэта зрабіць. Хтосьці можа гэта зрабіць. Гэта героі. Нам трэба дзякаваць Богу за тое, што многія самаахвярныя людзі у Беларусі і ва Ўкраіне змагаюцца за Украіну. Змагаюцца такім чынам за Беларусь, за свабоду. Северінец даволі добра выказваецца пра Калеснікаву, згадваючы тое, што яна была у ягоным асяроддзі, калі ён рабіў дыджэй адраджэння, так што яна была пра-беларускай, спявала па-беларуску, дзейнічала ў розных нейкіх акцыях, летніках і так далей. Якога ты меркавання пра яе трымаешся? Зноўку, паслухай, я не заспеў яе ў Маладым фронце, я з ёй асабіста не знаёмы. Але лісты мае да Калеснікавай, можа быць, ейныя адказны, ёсць у матэрыялах крымінальнай справы, па якой мяне пасадзілі ў 22-м годзе. Губазік прышыў гэтыя лісты палітвязням як доказ таго, што я злачынца. І калі мяне губазікавец вёз у машыне і кажа, у ланцугах я закаваны ракам, ён кажа, што я б ця проста знішчыў, што ты ўцягваеш дзяцей у палітыку. Я кажу, якую палітыку? Вы пісалі Калеснікава, іншым. Гэтыя лісты ёсць як доказ злачынства. Мои дзеці пісалі ёй малюнкі, казалі, Маша, мы цябе любім, мы молімся за цябе. Яна зрабіла гераічны ўчынак. Нам трэба всім памятаваць, крытыкуючы людзей, што яны, можа, не тое зрабілі, не так выказаліся. Можа, нейкага глупства. Нам все роўна трэба памятаваць учынак кожнага ў 20-м годзе. Ахвяру кожнага. Гэта дазволіць нам крытыкаваць неяк з любов'ю, з разуменнем. Вы бздуры нагаварылі і нарабілі. На маю думку, вам трэба за гэтую бздуру проста папрасіць прабачэння. Проста сказаць, гэта была дурасць. Якога ты меркавання пра Сергея Ціханаўскага? Яшчэ раз, я не знаёмы з Сергеем Ціханаўскім. Глядзі, што гэта геніальны чалавек. Ён жаніўся на Светлане Ціханаўскай. Разумееш? Таму я яго падтрымліваю. У нас ёсць Светлана Ціханаўская. Якое твоё ўражанне ад Святланы? Што я ведаю, што ўжывую вы бачыліся з ёй? Вельмі пазітыўнае ўражанне. Вельмі прыстойны, сціплы чалавек, адэкватны, з разуменнем свайго месца, чалавек, які, не мяркуючы пра тое, взял на сябе вялікую адказнасць,
чалавек, які развіваецца, які не застаўся недзе там, а ідзе далей, расце разам з беларускай нацыяй, якая нарадзілася ў 20-м годзе. І гэта вельмі важна, вельмі круто. Я хочу вернуцца ў 20-й год. Наколькі я разумею, ні 9 жніўня, ні 16 жніўня ты не выходзіў на пратэсты разам з мінчанамі. 9 жніўня гэта была нядзеля, так? Добрае пытанне. Выбары ў нядзелю адбываюцца. Так? Так. Я з'ехаў сям'ёй на тыдзень, таму што я хвалявалася, што нас прыхопіць. Мы з'ехалі на лецішча пасля служэння ў царкве 9 жніўня. Вярнуліся мы ў Менск у пятніцу. Мне трэба было ехаць у Курапаты, станавіцца на варту ў Курапатах. Па пятніцах я там стаяў з чырвона-белым сцягам. І ў пятніцу, калі мы ехалі ў Менск, я проста быў шакаваны. Першае, што мы сустрэлі, гэта блокпасты на нейкіх там хамерах з аўтаматамі і так далей. І мы ехалі па праспекце Дзяржынскага, і каля медуніверсітэта стаялі медыкі, напэўна, з плакатамі, і мы ўбачылі ўвесь горад, які выйшаў супраць гвалту, які чыніўся. Я паехаў у Курапаты, стаяў, і мы ўжо выходзілі заўсёды. Гэта значыцца 15-16, ва ўсе дні. Выходзілі, каб падтрымаць тых людзей, малявалі плакаты, я, дзеці, цытаты з Бібліі, раздавалі Бібліі, буклеты пра Курапаты. Мая была асноўная ідэя ў тым, каб патлумачыць гэтым людзям, што з намі адбылося. Чаму мы назіралі 9 жніўня гэты гвалт і тэрор? Таму што мы не пакаяліся ў злачынствах камунізму, у тым тэроры, які адбываўся за 70, 80, 90 гадоў перад гэтым. І мы з дзецьмі, сям'ёй дзесяткі тысяч раздалі буклетаў, заклікаючы людзей задумацца, заклікаючы прыйсці ў Курапаты. Потым на ноч паэтаў я ўжо сидзеў, але ведаю, што туды быў марш у Курапаты. То бок я радаваўся, што людзі разважаюць над гэтым, і людзі думаюць. Што ты адчуваў 16 жніўня, так? Калі выйшла найбольшая колькасць людзей, і гэтыя проста калоны святочныя з дзецьмі, з шарикамі, там, са сцягамі, бясконцым потокам ідуць там па вуліцах і праспектах Менска. Таму што ёсць адчуванне, што ты чакаў гэтага ўсё жыццё. Так. Што ты адчуваў? Эйфарыя. Проста эйфарыя. Неверагоднае шчасце. Такое пачуццё незабыцця, думаю, все беларусы яго памятаюць, пранясуць праз усё жыццё. І я перакананы, што гэта будзе яшчэ ў большым маштабе ў Беларусі. Ці было ў цябе таксама нейкае пачуццё, можа быць, нейкай рэўнасці, так? Таму што прыйшлі неафіты, так? І выйшлі сотні тысяч. А ты, ўсё жыццё змагаўся і не выходзіла. Ні секунды не было ніякай рэўнасці, толькі радасць. Якая можа быць рэўнасць? Радасць. Я дзеля гэтага жыў, пакутаваў, працаваў. Радасць, безмежная радасць. Калі людзі сказалі, гэта наш сцяг. Неверагодна, гэта ж наш сцяг. Я сустракаў многіх там па працы. Я там, калі ездзіў па розных фірмах, на мяне так касіліся, дурачок, размаўляе па-беларуску. А потым яны ў 20-м годзе кажуць, дай сцяг, скідваюцца на сцягі, спрабуюць там па-беларуску нешта сказаць. Радасць, чаму мне павінна быць там нейкія іншыя пачуцці зайздрасці. Толькі радасць. Вам, я маю на ўвазе не толькі табе, а ўвогуле старой апазіцыі, не ўдавалася так дамагчыся там такой узрушанасці грамадства, такіх пратэстаў. Можа быць, вы штосьці рабілі не так? Можа быць, шмат што было зроблена не так в розныя часы. Перш за ўсё, не былі, напэўна, не былі гістарычныя перадумовы сфармаваныя. Я, можа быць, паспрабую за сябе адказваць. Мы стараліся рабіць, што маглі, меру сваіх магчымасцяў. Можа быць, у кагосьці было больш тых магчымасцяў. Памылкі маглі быць всякія, як мы ведаем, у Беларусі ёсць толькі 2 чалавекі, якія памылак не рабілі. Александр Григорович і Зенон Станіславович памылак не рабілі, астатнія робяць. Напрыклад, у 6-м годзе беларуская апазіцыя аб'ядналася з камуністамі.
перамагаць Лукашэнку. Калі я на кангрэсе дэмакратычных сілаў заявіў, што малады фронт падтрымае любога кандыдата апроч камуніста, мяне назвалі агентам. Он не мог сам до такого додуматься, они сами не могли такое придумать. Его научили, кто-то научил. Вось. А потым я сижу ў шклове свой першы тэрмін і чытаю там «Народнай волі» Шушкевіча, светлай памяці. Да, союз с коммунистами был помылкой. Міленкевич потым кажа, ну дарма мы с коммунистами об'яднались. Правда, ніхто не сказал, ну, зміцер, прабач, ты меў рацыю. Ну, хоць у нас добрыя стасункі былі з Шушкевічам, які я дайшоў, і за Міленкевічам, дай Бог ему здароўя. Ну, вот такія рэчы рабіліся, людзі ішлі супраць адэпта камуністычнай сістэмы і аб'ядноўваліся з камуністамі, які казал, давайте там рускі рубль уведзем. Шмат пра гэта гаварыць нема сэнсу, я думаю, кожны сам сябе павінен аналізаваць. Многія людзі шчыра, самаахвярна, аддана, і прынамсі я ведаю такіх шмат у маладым фронце, рабілі ўсё, што маглі. Размаўлялі на роднай мове, потым дзетак сваіх гадуюць на роднай мове. Свой час лепілі улёткі, потым выходзілі на акцыі. Дзякуй Богу, што прыйшоў такі час у 20-м годзе. Сказаць, што гэта дасягненне нейкага палітычнага лідара ў 20-м годзе, ну, я не думаю, што гэта вот нехта можа цяпер заявіць. А 20-й год гэта маё дасягненне. Вот, можа б не пасадзілі бабарыку, ён бы мог сказаць, што вот это маё дасягненне 20-й год. Гэта сукупнасць фактараў і праца, трэба, я думаю, нам всім разумець, і тым, хто ў 20-м годзе падняўся, і тых, хто раней рабілі, это праца дзесяткаў і сотняў гадоў нашых папярэднікаў. Кожны стаіць на падмурку чыёйсьці працы і ідзе далей. А як ты думаеш, магчыма былі змены ў 20-м? Штосьці было зроблена не так? Я табе адказаў, чаму яны былі немагчыма. Грамадства не было гатова. Грамадства не зразумела прычынна-следчую сувязь. Грамадства не асэнсавала злачынства камунізму. Не зрабіла ніякай працы над імі. А чаму ты вырашыў у 20-м пасля ўсё ж такі далучыцца да пратэстаў, так? Чаму ты не змог стаяць у баку больш? Я табе адказваю, я ішоў прапаведаваць гэтым людзям. Важныя рэчы, якія нам усім трэба было зразумець і яшчэ трэба зразумець. Калі б ты не выйшаў, тады не далучыўся, цябе б усё адно пасадзілі? Ну, хутчэй за ўсё пасадзілі бы, да. З маім паслужным спісам было ўжо цяжка не сесці. І так я лічу, што я доўга прытрымаўся. У сакавіку 22-го года мяне арыштавалі. Я не думаў пра тое, пасадзіць і не пасадзіць. Я стараўся заўсёды адказваць на пытанне, што правільна цяпер зрабіць. Для мяне было правільна, я адказваю за сябе. Для мяне, пры маёй адказнасці, за сям'ю, за працу, было правільна 9 жніўня у гэтым не ўдзельнічаць. 9 жніўня гэта быў не мой дзень. Я разумеў, чым ён скончыцца. Я разумеў, што мне гэта не трэба, і я нёс свой крыж, рабіў сваю працу. А калі паўсталі людзі, і калі быў вось гэты гвалт, тэрор, гэта ўжо стала маёй праблемай і маім выклікам. І я разам з беларускім народам выходзіў. Сябры, калі для вас гэта бяспечна, падтрымайце наша інтэрв'ю лайкам, таму што так больш беларусаў змогуць яго заўважыць у Ютубе і паглядзець. Дзякуй вам вялікі, што вы з намі. Раскажы вашу гісторыю з Настай. Гісторыя з Настай такая, што мы пад турмой пазнаёміліся, у турме распісаліся. Это в якім я годзе выйшаў? 13-м, зараз 26-й, ну, з 13 гадоў. Ну, гады 4 мінімум, калі там арышты месяцовыя, там сутачныя і так далей, я сидзеў. Наста дзяўчынкай была яшчэ такой, ну, не тое, каб маленькай, але школьніцай, калі далучылася да маладога фронту. І тады 14, здаецца, было яшчэ зусім. Ну, прыблізна так, да. Прыйшлі маладафронтаўцы сустракаць сваіх лідараў з турмы. Ёй кажуць, ну вот, наш лідар сидзіць у турме. Ну, можа быць, калі-небудзь яна табе сама распавядзе. Потым мы розны час там разам рабілі справу, доўгія гады, і я ў нейкі момант зразумеў, што больш блізкага для мяне чалавека няма. Яе дабрыня, яе самаахвярнасць, яе пасвячонасць
мяне зачаравалі. Я ёй у турме зрабіў прапанову, папрасіў дазволу у ейнага таты у лісце. Пастару напісаў, папрасіў дазвол. Нам дазволілі, от як бы так, завочна сустракацца. І потым у нас было веселье у 13-м годзе, калі я выйшаў. Чаму ў турме? Чаму ты не стаў чакаць? Ты разумееш, мяне тады раскручвалі таксама. Та зараз папулярна, тады, напэўна, это было такое выключэнне, калі не далі выйсці. І была такая верагоднасць, што мяне могуць яшчэ раскручваць доўга. Она ездзіла за мной там па турмах, перадачы там маглі не прыняць, маглі я там пасылаць, казаць, ты хто такая. Ну і мы так вырашылі юрыдычна аформіць гэта, каб ёй было прасцей за мяне змагацца. Все гэтыя гады заўсёды яна змагалася за мяне, за нашу сям'ю. І я проста, плакаў часта, атрымліваючы ейныя перадачы, калі яна на валадарку. Цяжарная прыносіла, ведаеш, пасля месяца гэтай катоўні крэсцінскай, калі там 10 чалавек сядзіць на 4 квадратных метрах. Толькі я прыехаў на валадарку, толькі я зайшоў у камеру напярэдадні Пасхі 22-го года. Адчыняецца кармушка, і вот перадача ад Насты. Я проста заплакаў. Вось яна адна насіла мне перадач, а цяпер яны з дзіцёнкам, які ў яе ў жывоціку, яна зноў у гэтых калідорах валадарскіх прыносіць мне перадачу. Вось, гэта проста неверагодна тое, што праходзілі жонкі палітвязняў, як яны ахвяруюцца, змагаюцца. Это проста святыя людзі, якія яшчэ цяжэйшы крыж неслі, чым мы, якія там сидзелі. Яны і за нас неслі гэты крыж, і за сям'ю. Ёсць адчуванне, што з нараджэннем дзяцей ты адышоў ад актывізму. І гэта як бы зразумела. Але ці была у вас размова з Настай пра гэта? Як жыць далей, так? Таму што мы цяпер адказныя не толькі за сябе, а яшчэ і за дзяцей. Не, у нас такога не было, што так, вот давай прымем рашэнне, гэта і гэта. Па-першае, я калі выйшаў у 13-м годзе, я адразу пачаў займацца мэбляй. Можа быць, у нас і не было такой патрэбы мне казаць, змейсцер, ты там нешта не рабі. Хоць, ты ведаеш, я бачыў у некаторых аспектах, што яе непакоіць, што я там курапаты, і можа, у некаторых рэчах я так пабойвалася і сказаць, так, Наста, я вот зараз займуся, тут буду, займацца поштай. Там пісаць палітвязням, напрыклад, месяц, альбо буду займацца там зборам подпісаў. Я стараўся гэта рабіць, канешне, з улікам першаснай сваёй адказнасці за сям'ю. Хоць цяпер разумею, што я стараўся дрэнна. Ведаеш, быў такі выпадак, які проста мяне збіў з ног, калі я прачытаў пра гэта ў камеры. Наста, завіхаецца там з дзецьмі недзе, заводзіць іх пасля садкоў, школ да хаты, і суседка кажа, сустракае на пляцоўцы. Наста, я не разумею, як ты тут адна з дзеткамі зараз. Наста кажа, так, быў зміцер, было прасцей. А Давід, якому зараз 10, тады было, напэўна, 7, кажа, матуля кажа, за Змітром было прасцей, і ён, неправда, тата, калі быў з намі, ён увесь час пісаў лісты. І слухай, мяне гэта так ударыла ў камеры. Разумееш, што дзіцёнак запомніў, як ён гэта і перажываў. Табе, здаецца, это святая справа, трэба напісаць людзям, патрымаць, а ты занядбаў свайго дзіцёнка. І ён узгадвае там праз год. Тата лісты пісаў, хацеў, можа, недзе там пагуляцца, ці каб я яму час прысвяціў. А я весь вольны час пасля працы садзіўся і пісаў, дзяцей прасіў. Лісты. Я вельмі моцна гэта перажываў, маліўся, плакаў. І гэта разуменне гадамі зараз да мяне прыходзіла, наколькі важней твая сям'я за любы твой актывізм. Калі ты занядбаў сваю сям'ю сваім актывізмам, гэта все марна, гэта можа быць неправільнае укладанне. Хоць табе здаецца, што ты робіш святую і важную справу. І яна сапраўды святая і важная. Але ты не маеш права, ты не можаш яе рабіць коштам сваёй сям'і. Я, на жаль, часта ў гэтым грашыў. Коштам сваёй сям'і я змагаўся за Беларусь і пасвячаў сябе змагарам.
Як ты падтрымліваў стасункі, адносіны з дзецьмі, калі сядзеў у турме апошні раз? Ну, пісаў увесь час, нешта стараўся маляваць, хоць я мастак так сабе. Ніяк Павел Севернец, вялікі мастак на мяжы 20-21 стагоддзя. Наста прысылала мне такія шаблоны, ведаеш, крок за крокам, як нешта намаляваць. Я стараўся намаляваць, напісаць нейкі вершык, лісты пісаў часта, ну, калі не был в ізалятарах. Бачыліся мы з дзецьмі на кароткатэрміновым спатканні, калі мяне першы раз асудзілі, далі з кожным дзіцёнкам пабачыцца апроч меншага, які нарадзіўся перад судом. Потым з дзяўчынкамі я бачыў, калі мяне раскручвалі, і ў нас ты толькі атрымалася адзін раз взяць дазвол на спатканне, і яна взяла з сабой дзяўчынак. Вось. Маліўся. Што ты адчуваў на тым судзе, так, калі судзілі вас абаіх з Настай? Наста цяжарная, Наста. Вы разам чакаеце дзіця, і тут хатняя хімія, табе калонія. Слухай, ну тады, калі ёй агучылі хатнюю хімію, я был шчаслівы, таму што ёй это запыталі зону. Дзяўчына наражае 4-га дзіцёнка, неданошанага за ўсіх гэтых гісторый, што на допыты цягалася ўвесь час. На следчыя дзеянні. Ужо першы цуд, што яе не арыштавалі, калі разважаць пра сістэму, пра людзей, якія там працуюць. Следачка сказала, калі трэба арыштоўваць будзе дзеўку, ведзіце самі эту справу, я яе весці не буду. І вот так зло, яно так дзейнічае, пакуль не ўпіраецца хоць у нешта. Гэта цуд Божы, што яе не арыштавалі, яны такое, ну, можа, в нейкім сэнсе пабаяліся, хоць невядома, чаго яны ўжо там баяцца, і ці баяцца на чаго-небудзь. І калі ёй запыталі зону, вот, ну, прабачце, смаркатая пракурорша там толькі з юрфака, ці, можа, там 5-й курс яшчэ не скончыла. Дзяўчыне, якая нарадзіла 4-га, тока забрала яго з рэанімацыі, бо неданошана быў. Просіць пасадзіць яе на 1,5 зоны. Я, канешне, ледзь перажыў гэтыя дні, я перастаў есці, пасціўся, царква наша пасцілася 3 дні, не ела, малілася за нас. І я думаў, што мяне адтуль выцягнуць з валадаркі, калі я, ну, пасадзяць. Дзякуй Богу, я не пасадзілі, далі хімію, таму гэта ўжо было шчасце для мяне. Калі тады я атрымаў свой 1,5 годзіка на хімію, я быў шчаслівы. І зноўку вот я прыязджаю з суду, у камеру, і толькі я прыязджаю, чыняецца кармушка, ўжо Наста перадала мне круасаны, мои любімыя, з кавярні, там нейкая на вуліцы Владарскага. Я зноў плачу ад шчасця над гэтымі круасанамі, ем іх пасля посту. Ніхто тады, канешне, не думаў, што гэта пачатак толькі нашых праблем. Тады яшчэ здавалася, што можна проста адсідзець неяк. Можа, далей, што гэта скончыцца неяк, гэты тэрор сам сабой. Ну, потым мы яшчэ прайшлі шмат жахлівых дзён. Шмат дзён, якія я называў самы жахлівы дзень маім жыцці. Гэта які? Ну, вот калі мяне пераарыштоўвалі, вот я павінен быў выходзіць, жонка, дзеці чакаюць мяне дома, мне браслеты на рукі на АКП. Дзеці, тата ваш сёння не прыйдзе. Дзеці слёзы, а заўтра? І заўтра не прыйдзе. А калі прыйдзе? І гэта былі страшныя дні. Ну, мы все прайшлі, слава Богу. І дзякуй кожнаму чалавеку, які падтрымоўваў нас, маліўся, карміў нашу сям'ю, дапамагаў. Гэта многія людзі, якія неслі са мной гэты крыж, якія гадавалі маіх дзетак, падтрымліваючы і знаходзячыся ў Беларусі, і знаходзячыся ў выгнанні. Як ты даведаўся пра нараджэнне Данііла? Ну, мне прыслалі тэлеграмы. У мяне, канешне, была паніка, гэта таксама был цяжкі дзень, бо такія прыйшлі як бы віншаванні, што нарадзілася, я разумею, павінен праз месяц нарадзіцца. Я зразумеў, што нешта здарылася. Ну, потым я ўжо даведалася, што ну, як бы жахлівага нічога не здарылася, хоць гісторыя з Данілам такая была вусцішная. Наста, калі была цяжарная, кроў пайшла, і была верагоднасць, што яго будуць абарціраваць. У іх выскабліванне, неяк называецца эта працэдура. Якраз у навагоднюю ноч забралі Насту
у шпіталь. І потым губазікаўцы пагражалі мне, што Наста будзе ражаць у турме. Паглядзім на вас, смяяліся. Вось. І тут вот навіна такая, што ён на месяц раней. Ну, слава Богу, што все добра. Моцны, здаровы, радасны. Дзякуй Богу. У вас ва ўсіх дзяцей вельмі цікавыя незвычайныя імёны. Мара, Давід, Магдалена, Данііл, скарочана Ніл. Я ведаю, што Наста хацела такую форму, і гэта кампраміс. Як вы іх придумвалі? Як вы іх выбіралі? Ну, Мара гэта быў такі дзіцёнак нашай Мары. Мы марылі пра сям'ю, пра дзяцей, і Наста адразу сказала: Мара, хоць Мару я месяцаў 7 называў Давідам, таму што на УЗІ Мара паварочылася 5-й кропкай, і мы не ведалі, хто гэта. Ну, я вырашыў, што гэта хлопчык, і это будзе Давід. А божа, на месяцы там 7 стала, калі дзіцёнак перавярнуўся, калі мы даведалі, што это дзяўчынка. У нас то было такое імя Мара. Нам яно падабалася. Давід, біблійны прарок, аўтар псальмаў, цар Ізраіля, і Біблія называе Ісуса сынам Давіда. Хворыя крычаць яму: Ісус, сын Давіда, злітуйся над намі. Магдалена, мы думалі разам. А потым, калі мы даведаліся, што Наста цяжарная, у мяне было адкрыццё з Бібліі, з кнігі Данііла, які агучваў бабілонскаму цару: «Мэна-мэна текел упарсін. Ты ўзважаны, знойдзены тваім лёгкім, і валадарства тваё ад цябе забранае». Гэта было пророцтва 20-х гадоў. Акупацыйны рэжым узважаны, палічаны і у духовым плане знішчаны. Валадарства ад іх забрана. А Наста хацела Нілам назваць яшчэ і Давіда. Мы сябравалі з Нілам Гілевічам, у нас былі такія прыязныя адносіны, мы часта да яго прыходзілі, ён з дзеткамі нашымі гуляўся, вершыкі ім чытаў. А я хацеў Даніла, бо у меня было пророцтва такое з кнігі Даніла. І потым мы полезли чытаць в інтэрнэт імя Даніл, і Ніл — это скарочаная форма імя Даніл. Ну вось, так Бог вырашыў гэту нашу дылему. Цяпер яго в сям'і называюць Ніл, а по пашпарту ён Даніл. Як прайшла ваша сустрэча з дзецьмі пасля твайго вызвалення? Ніл сказаў: «Прывітанне, тата Зміцер». Яго па фотках вучылі, што гэта твой тата. І ён мне цяпер кажа: «Я цябе даўно не бачыў». Сынок, ты сама кажа: «Так, тата, я даўно цябе не бачу». Гэта ў яго азначае: «Я доўга цябе не бачу. Я даўно цябе не бачу». А калі Наста не прыехала, ну, мы размаўлялі па сувязі. Казаў: «Тата, ты выйшаў з турмы?» Кажу: «Выйшаў». «Тата, ты едзеш до нас?» «Не, не еду». «А ты выйшаў з турмы?» «Так, выйшаў». Дзіцёнак не мог зразумець доўга, чаму тата выйшаў з турмы, да іх не едзе. Слава Богу, цяпер мы разам по-новаму пачынаем жыццё. Вы гадуеце дзяцей па-беларуску, і ў цябе даволі радыкальная пазіцыя ў гэтым сэнсе, так? Бок я ведаю, што умоўна, калі ёсць выбар там не вадзіць дзяцей у кіно ці вадзіць у кіно на рускамоўны мульцік, то лепш не вадзіць. Ну, то бок, настолькі. Патлумач свой падыход. Тлумачу. Нават пры наяўнасці такой, як ты кажаш, радыкальнай пазіцыі, ну вот прынамсі ў Беларусі, калі мы гадавалі дзяцей, гэта добра, калі беларуская мова зойме палову ў жыцці дзіцёнка. Ну, дзеці расейскую мову вывучылі ў школе. Яны не ведалі расійскай мовы, пакуль не пайшлі ў беларускамоўную школу. Беларуская моўная школа, што ў Беларусі, што тут, все размаўляюць па-расейску, у бацькоў беларусаў, якія даюць дзяцей у беларускамоўную школу. У многіх, не скажу, што ва ўсіх, але, на жаль, у многіх не хапае мазгоў нават мульцік дзіцёнку паставіць па-беларуску, казку прачытаць па-беларуску і гэтак далей. Мы хадзілі ў розныя установы ў Беларусі. Напрыклад, у Давіда былі сябры, касцяк такі вельмі моцны беларускамоўны. 5 сем'яў беларускамоўных, і каго ім там не дадавалі расейскамоўных, яны ўсіх перамалвалі. А Мара хадзіла ў такую групу, дзе яна адна.
І дзіцёнку вельмі цяжка. Дзіцёнак збіваецца на расійскую мову. Настаўніца нам казала, пасля вакацыі лепшая мова, калі яна дома пабыла там з роднымі. А потым цяжэй, таму што ўсё па-расейску. І я сустракаў такія выпадкі, калі беларускамоўныя сем'і не надаюць гэтаму ўвагі. І ставіць мульцік па-расейску. Бабуля забрала, недзе гадуе па-расейску. І вырастае дзіцёнак у беларускамоўнай сям'і, які ходзіць у беларускамоўную установу, і з беларускамоўным настаўнікам размаўляе па-расейску. Вось вамі весь радыкалізм. І гэта трагедыя, калі вы паглядзіце на прыклады эліты беларускай, пісьменнікаў, культурных дзеячаў. Гэта трагедыя, тое, што адбываецца з іхнімі дзецьмі. Адзінкі захоўваюць беларушчыну. Таму ў гэтым свеце, у Беларусі, і, можа быць, цяпер у выгнанні ў многіх краінах, дзе беларушчыны няма, гэта штодзённае змаганне за беларушчыну. У Беларусі мы заўсёды змагаліся з дзецьмі. І зараз змагаемся, каб застацца хрысціянамі і застацца беларускамоўнымі. Гэта ж змаганне кожнага дня. Гэта не можна так раз і все, мы тут беларускамоўныя. Не. Калі ты не будзеш змагацца за веру і за мову, гэты свет сажрэ цябе. Ты будзеш знішчаны. А для мяне лепш не жыць, чым згадзіцца з думкай, што мае дзеці будуць знішчаны гэтым светам. Для чаго я жыў? Яны павінны працягнуць мою справу і быць лепшымі, чым я. І я пасвячу гэтаму все свае сілы. Я ад всяго выракуся, і я ўсяго выракаюся, каб пасвяціць сябе гэтай галоўнай сваёй задачы. Каб мае дзеці трымаліся за Ісуса Хрыста і за родную мову. І яны будуць лепшымі, чым я, і зробяць тое, што я не здолеў зрабіць, і зробяць больш. Сябры, калі вы працуеце ў Літве ці Польшчы, цяпер ёсць магчымасць пералічыць на наш праект адсотак вашых падаткаў. Для вас гэта не будзе каштаваць дадаткова нічога, а для нас будзе вельмі вялікая падтрымка. Усе спасылкі будуць у апісанні, і дзякую вам вялікі, што вы з намі. Ведаеш, хочу тебе спытаць, які ў цябе былі ясныя эмоцыі, так? Што ўвогуле ты перажываў, калі разумеў, што вось ты пачынаеш гуляць па правілах сістэмы, дзяржавы, так? Якая цябе ламае, катуе ўсё на свеце, а яны ўсё роўна кожны раз здраджваюць сваім уласным абяцаннем, так? Вось яны круцяць і круцяць цябе па гэтай 411, так? Ты вось ужо робіш тое, што яны хочуць, так? Я кажу пра тое, што я ведаю, што ты і падчас мінулай адсеткі, так? Колькі пакутаў, шыза і ўсяго на свеце ты прайшоў, каб не трапіць у гэты нізкі статус, так прыдуманы для таго, каб катаваць людзей, тая сістэма, якая ёсць у беларускіх турмах, і асабліва для такога прэсінгу палітычных вязняў, так? Это асобная рэч, і вось яны у мінулы раз ты шмат прайшоў, так, каб туды не трапіць. Цяпер я ведаю, што мусілі быць нейкія надзвычайныя абставіны, так, каб ты на гэта пагадзіўся. Што з гэтай сістэмай адбылося за гэтыя гады, так, што яны ўжо табе не пакінулі выбар? Хоць я ўпэўнены, што ты ўсё рабіў для таго, каб не трапіць у гэтую мясарубку, так, яшчэ адну. Я перш за ўсё стараўся зрабіць усё магчымае, каб вярнуцца да сваёй сям'і. Каб вярнуцца да дзяцей, якім я абяцаў, што я хутка да вас вярнуся. Калі мне паставілі перад такім выбарам в адміністрацыі Новасадаўскай калоніі, што трэба прыбіраць санвузел і афармляцца ў нізкі статус, калі ты хочаш вярнуцца да сям'і. І гэта быў цяжкі псіхалагічны выбар. Хто прайшоў турмы, той ведае, што гэта такое. Для зэка няма нічога страшнейшага, чым апынуцца ў гэтай касце. Но я, калі гэта зрабіў, я быў самы шчаслівы чалавек на планеце Зямля, бо я зрабіў гэта для сваіх дзетак. Я разумеў, што мяне могуць надурыць, што мяне могуць падмануць, і я б не сказаў, што я пачаў гуляцца па нейкіх правілах. Я хацеў, каб не было маёй віны ў тым, што я не вярнуўся да дзяцей. Каб я гэтага не зрабіў і пачынаў бы даказваць, як зэкі звычайна кажуць, это непрымальна мне па жыццю, я не буду грабіць, ёсць там такая каста, якая гэта робіць, то што б я патлумачыў сваім дзеткам? Тата, чаму ты не вярнуўся? Таму што я швабрай не працёр там каля рукамыйніка, я таму не вярнуўся, у меня тут ёсць нейкія што? Паняцці? Я жыву што? Па блатных паняццях? Так это ж такое ж самае зло, як і паняцці карнікаў. Таму я зрабіў ўсё, што ад мяне залежала, каб вярнуцца.
А все справы крымінальныя на мяне, якія былі заведзены, яны былі сфальсіфікаваныя. Адміністрацыя, калі зразумела, што няма такой працы, якую скажаш Дашкевічу рабі, і ён яе не зробіць, яны проста выдумлялі мае адмовы ад чагосьці, яны проста іх фальсіфікавалі. І я разумеў, што ў гэтым няма маёй віны. Ёсць злачынцы, якія здзяйсняюць крымінальнае злачынства, афіцеры, маёры, палкоўнікі, якія робяць крымінальнае злачынства, фальсіфікуючы на мяне матэрыялы крымінальнай справы. Мяне немагчыма было раскруціць законна па 411 артыкуле. Асуджанага з гэтым нізкім статусам у турме, калі ён сам не захоча раскручвацца, там, супраць чагосьці выступаючы, законна раскруціць немагчыма. Всіх круцяць больш-менш законна як. Вось табе швабра, рукамыйнік, працярай. Не буду. Все. Факт прамой адмовы ад законных патрабаванняў адміністрацыі. У мяне такіх фактаў законных яны не маглі знайсці. Што ты адчуваў, калі на цябе падманулі, выкінуўшы за мяжу так? Ты мусіў адсядзець, выйсці і вярнуцца да сям'і у Беларусі. Гэта было жахлівае для мяне выпрабаванне. Жахлівая гэта ноч у камеры КДБ. Я ў брэдзе проста ноч маліўся, не разумеючы, што мне рабіць, як сябе правільна паводзіць. Ці мне адмаўляцца, ці мне там кідацца з аўтобуса, ці чым яны нас павезуць. Я сябе пераадолеў, так неяк Бог даў мне такое разуменне, што трэба прайсці гэта. Я разумею, што ў Беларусі, нават каб далі застацца, то гэта трэба, было б, можа, там нават і не размаўляць ні з кім, адмовіцца ад тэлефона, ці там карыстацца дыскавым тэлефонам толькі. І неяк бы мы жылі, каб мне далі магчымасць жыць у Беларусі, мы б жылі ў Беларусі, проста гадавалі б дзяцей па-беларуску, хадзілі б у царкву, мы жылі б сабе, збіралі б там мэблю. Такой магчымасці не далі. Тады гэта быў для мяне вельмі цяжкі выбар і вельмі цяжкі шлях. Я хваляваўся, што яны не дадуць нам быць разам. Тады бы я пайшоў на беларускую мяжу проста. І сеў бы назад турму. Для мяне не трэба была свабода без сям'і. А ці магчыма ўвогуле, ведаеш, вяртаючыся да вось гэтай каставай сістэмы, якая існуе, даць адпор у нейкім выглядзе, так? Проста, здаецца, усім трэба аб'яднацца і сказаць, все, мы не будзем гэтыя тупыя законы і нормы выконваць, все. Толькі в адным выглядзе, каб палітычныя сказалі, для нас это няма розніцы, і самі пайшлі бы в гэты статус за нейкім там чалавекам з палітычных, якога прымусілі у гэту касту перайсці. Тады гэта мела бы сэнс, гэтыя прэпрэсіі па сродкам каставай сістэмы, яны бы згубілі сваю моц. Але тут яшчэ такая спецыфіка, што я сидзеў у строгіх зонах, дзе палітычных фактычна не было. Калі я прыехаў на Васады, я быў, напэўна, адзін палітычны там. І потым пачалі прывозіць паступова тых, каго раскручвалі па 411 з агульных зонаў. А в агульных зонах, дзе людзі сидзяць першы раз, калі б там 100, 200, 300 чалавек сказалі, нам няма розніцы, мы пойдзем там за табой таксама в гэты статус, это згубіла бы всялякі сэнс. Гэта зрабілася бы немагчыма. Вот толькі такі сцэнар. Але гэта цяжкі выбар, ты ведаеш, тут, калі казаць пра цяжкія рашэнні ў жыцці, гэта было адно з самых цяжкіх рашэнняў у жыцці для мяне. Ты сапраўды сядзеў цяпер у турме для паўторна асуджаных у калоніі, і ясна, што гэта больш маргіналізаваная публіка, так? У чым было адрозненне, так? І што гэта за людзі? Гэта людзі, якія сядзяць, уже сидзелі раней, яны адбываюць пакаранне мінімум другі раз, а многія з іх трэці, пяты і сёмы раз. Многія з іх там ладную частку жыцця правялі ў турме. Але ты здзівішся, я б не сказаў, што гэта такія ўжо там маргіналізаваныя. Калі яны глядзяць вось гэтую панораму, плююцца гэтаксама, напэўна, як і все пляваліся, калі глядзелі. Калі гэтых шизоідных вядучых паказваюць, проста смяюцца. Многія часта врубаюць гэта як панораму, кажуць, давайте пагагочам. Украіна падтрымліваецца ці Расія? Вось тут складаней. Тут, канешне, складаней. Я бы сказаў, што так, недзе на палову. Палова на палову. Зноўку трэба ўлічыць, хто гэтыя людзі. Там многія людзі там не скончылі нават сярэднюю школу. Это людзі, якія
па палову жыцця сядзяць у зоне. Палова з іх абсалютна пры памяці. Палова разумее, што такое Расія. І што такое расійская прапаганда, якую там в зонах круцяць пастаянна. Як на твою беларускую мову яны рэагавалі? Да ты ведаеш, гэтым разам ужо, напэўна, спакайней. Ну, маглі быць такія нейкія гісторыі незначныя. Ну, я, напэўна, ранейшымі тэрмінамі ўсё ўжо гэта прайшоў. І можа ўжо быць там... Сустракаліся такія людзі, з якімі я сидзеў ранейшымі тэрмінамі. Многія ведалі, што ну, вот такі чэл ёсць, ну, лепш, ну, не дурыць яму галаву па гэтай тэме. Ці былі канфлікты ў цябе з імі? Канфлікты за чаго? За мовы? За хоць чаго? Ну, сказаць, каб так, ужо канфлікты не. Маглі быць канфлікты з тымі людзьмі, якія непасрэдна працуюць на адміністрацыю, якіх адміністрацыя загадвае там мяне, ну, неяк праяўляць псіхалагічны маральны гвалт, дачыненне да мяне. А так, не. Ці змог ты, ну, ведаеш, так, па-хрысціянску прыняць гэтых людзей, так? Таму што, ну, ясна, што вы не аднаго кола людзі. Што ў звычайным жыцці наўрад ці ты з імі дзесьці мог перасекчыся. Што значыцца прыняць? Ну, калі ты бачыш неадэквата і, хутчэй за ўсё, псіхічна хворага, ну, просто ты стараешся яго пазбягаць. Навошта табе яго прымаць? Ну, я ўжо даўно перастаў камусьці штосьці даказваць. Я просто стараюся распавядаць. Ну, я прапаведавал Ісуса Хрыста многім. Як рэагавалі людзі? Ну, нармальна. Ты ведаеш, адміністрацыя забараняла са мной камунікаваць, і вось гэтая гісторыя з нізкім статусам, яна яшчэ датычна да таго, што ты адразу абмяжоўваешся ад агульнай масы асуджаных, і як бы ім могуць блатней праявіць. А што ты вот з такім чалавекам там стаіш размаўляеш? Хоць гэта не адпавядае блатным паняццям, але вот гэтыя блатныя, якія працуюць все на адміністрацыю, яны як бы ну вот такое прад'яўляюць. Будзеш з ім размаўляць, пойдзеш нізкі статус. А для асуджанага няма большага страху, чым з такім сутыкнуцца. Таму ён яшчэ працуе на тое, каб абмежаваць цябе ў кантактах з асуджанымі. І можа быць апошні, вот, хто гэтага не баяўся і са мной размаўляў, гэта былі людзі, якія называлі себе хрысціянамі і хадзілі там на служэнне. Пратэстанты там збіраліся на служэнне, маліліся. Вот это людзі, якія яшчэ ну, не баяліся са мной размаўляць. Казалі, ну што, мы размаўляем пра Ісуса Хрыста, мы запытваемся яго пра Біблію. Ці адчуваў ты ў нейкіх момантах, можа быць, нянавісць да турэмшчыкаў, да сілавікоў? Ну, канешне, адчуваў. Ну, для тых хрысціянаў, якія спрабуюць зрабіць з Ісуса Хрыста буду, ненавісць да зла гэта нармальнае пачуццё. Гэта рэакцыя здаровага арганізма на злачынства. І пра гэта шмат напісана ў Бібліі, калі хто мне не верыць, пачытайце. Калі казаць пра тых людзей, якія чынілі гвалт, ну, канешне, в сітуацыі, калі ты знаходзішся непасрэдна ў гэтым перажыванні, напоўнены негатыўнымі эмоцыямі у дачыненні да іх, табе, можа быць, хочацца прыцягнуць іх да нейкай адказнасці, ты сябе пераконваеш, што прыйдзе дзень, яны за ўсё заплацяць. Але вельмі важна, каб это зло цябе не звязвала, каб ты не жыў вот этой прагай помсты і расправы. Калі ты праходзіш это выпрабаванне, ты праз нейкі час глядзіш на іх проста як на нешчасных людзей. Пекельнікі, нешчасныя людзі, якія ну, самі сябе прысудзілі ўжо на гэтай зямлі. Што ты зразумеў пра сілавікоў пасля тваіх 3 доўгіх адсідак, так? Там незлічоная колькасць кароткіх, але 3 доўгія. Ну, я мяркую, што адсоткаў 90 з іх гэта злачынцы, якія зробяць все, што ім загадаюць. Гэта цуд, што нас не павялі там, ну, не расстралялі, не закапалі. Можа быць, не все гэта разумеюць. Гэта цуд, тое, што мы жывем зараз, а нас не забіваюць так, як в Расіі забіваюць, нас не закапваюць так, як курапатах закапвалі. Это просто божий цуд. Сілавікі, ну толькі ім дай каманду. В 1 секунду яны яе выканаюць. Як турма змяніла твоё стаўленне да людзей? Як змяніла? Ну, ніяк. Як трэба змяніць? Ты ведаеш, турма чаму вучыць? Турма вучыць нікому не вер. Калі доўга сидзець, напэўна, это трохі на псіхіку уздзейнічае. Ты вымушаны, от хоць ты бачыш, ён з табой нармальна размаўляе, ён стараецца неяк быць прыязным, но ты потым ловіш себе на думцы, ці можна давяраць этому чалавеку. Таму што часта потым
выходзіць так, што гэты чалавек там працуе на операдзелам, просто у цябе нешта выведавае. Калі на волі мы апрыёры верым чалавеку, пакуль он не даказаў іншага, то турма вучыць апрыёры не верыць. Я стараўся, каб гэта не пранікала ў мяне. Якімі ты пабачыў беларусаў, калі выйшаў з няволення? Як людзі змяніліся за той час, пакуль ты сядзеў? Ці змяніліся яны? Што змянілася? Ну, бачыш, нам у выгнанні цяжка тут сказаць. Ну, тыя людзі, сябры мае, якія засталіся ў Беларусі, застаюцца вернымі сабе. Многія размаўляюць па-беларуску. Прыемна бачыць, што людзі, якія ў выгнанні, і публічныя людзі часцей карыстаюцца беларускай мовай, чым яны рабілі гэта ў Беларусі. Значыцца, ідзе нейкі працэс. Можа быць, мне цяжка меркаваць, бо я абмежаваны тут адной еўрапейскай краінай і не маю такога шырокага кола кантактаў. Ну, тыя сябры, з якімі мы камунікуем, якія цяпер у выгнанні жывуць, яны выхоўваюць сваіх дзяцей беларусамі, гэта радуе вельмі. Калі ты цяпер глядзіш на тое, што адбываецца ў Беларусі, ці чакаеш ты, што рэпрэсія спыняцца ў нейкі момант? Ну, ты ведаеш, рана ці позна ўсё спыняецца. Канешне, такую жудасць ніхто не мог сабе ўявіць у 20-м годзе. І хоць я разумеў, напрыклад, што будзе зачыстка, але такога маштаба тэрора, жаху цяжка было. Разважыць пра яго рана ці позна спыніцца ўсё. Хутчэй за ўсё гэта завязана на Расію, калі Расія пачне ўжо выразна прайграваць эту вайну, чым я перакананы. Што яна пачне прайграваць? Расія прайграе гэту вайну, безумоўна, канешне. А што ты маеш на ўвазе пад паразай? Таму што не выглядае, што украінцам удасца адбіць вось гэтыя акупаваныя тэрыторыі, вернуць сабе Крым. Да рана ці позна все вернуць. В гістарычнай перспектыве, конечно, все вернуць. Можа, не зараз, можа, праз гады і гады. Але Расія гэтую вайну прайграе. Як ты думаеш, таму што зараз многія заходнія краіны занепакоеныя тым, што Расія можа атакаваць і краіны Балты, і Польшчу, у тым ліку ядзернай зброі? На жаль, таму гэта так все доўга адбываецца, што все, што робяць заходнія краіны, это проста не занепакоеныя. Магчыма, дабярэцца і да іх Пуцін. Я не выключаю, і, можа быць, это было б надта лагічна, сыходзячы з таго, як сябе паводзіць Еўропа. Людзі, якія бралі на сябе адказнасць за тэрытарыяльную цэласнасць Украіны, падпісваючы Будапешскі мемарандум, не маглі закрыць неба над Украінай. Адзіны проста учынак, які спыніў бы вайну Расіі. Ну, в гісторыі няма нічога новага. Ніхто не хацеў паміраць за Данцинг. Ніхто не хоча паміраць за Украіну. І я не мог сабе ўявіць 22-м годзе, што так доўга будзе раскачвацца Еўропа. Все ездзілі, пераконвалі Пуціна, з вамі ніхто не будзе ваяваць. Ну, да пераконваліся. Быў жа ўжо гістарычны прыклад, калі прыехаў Чэмберлен і сказаў: я прывёз вам мір, дамовіўшыся з Гітлерам, што мы не будзем з табой ваяваць. Але хто даў мір? Чэмберлен, які пераконваў там і дамаўляўся з Гітлерам, альбо Чэрчыль, які сказаў: мы будзем ваяваць з гэтым зверы на сушы і на моры днём і ноччу, пакуль не знішчым яго ў ягоным логаве. І знішчылі, усталявалі мір. Працяглы і трывалы. Таму тое, што ў Еўропе няма палітыкаў, здольных адэкватна адказваць на агрэсію Пуціна і нават на выклікі рэжыму Лукашэнкі, гэта трагедыя, я лічу, для еўрапейскіх краінаў. Еўрапейскія народы будуць спажынаць плады вось гэтай безадказнай палітыкі, безадказных адносін да гэтай крывавай бойні проста ва ўкраіне. Як ты лічыш, якая будучыня чакае Лукашэнку? Ягоных дзяцей, можа быць, таксама? Да мне не цікава ўвогуле пра гэта разважаць. Нам не трэба пра іх думаць. Якая розніца, ці іх свае ж разарвуць, ці яны там сядзець будуць, ці в Расію збягуць, ці яшчэ там куды там застанецца, у паўночную Карэю бегчы. Ну, якая розніца? Давайце пра сябе думаць. Гісторыя вынесла ім прысуд. 20-й год паказаў кароль голы. Колькі б світа не хадзіла і не даказвала, што кароль апрануты, у 20-м годзе ні адзін хлопчык
А мільёны беларусаў закрычалі: «Кароль голы, все, гэта відавочна». Ён узважаны, палічаны, валадарства ягонае ад яго забрана ў 20-м годзе ўжо. Іх не існуе, пра іх не трэба думаць. Як беларусам вырвацца з расійскага палону? Размаўляць на роднай мове, няма іншых механізмаў, іншых рычагоў. Як ты лічыш, на якія кампрамісы можна дазволіць сабе пайсці, калі ты жывеш у дыктатуры? У Беларусі на якія кампрамісы? Я, можа, не зусім разумею, што ты маеш на ўвазе. Ну, вот я так пра сябе стараюся разважаць. Каб мне далі жыць у Беларусі, я бы жыў. Ну, кампраміс такі я б разумеў, напрыклад. Мне нельга карыстацца сацыяльнымі сеткамі, і лепш за ўсё ўзяць кнопачны мабільнік і часта яго выключаць. Ну, вот такі кампраміс гэта. Я б на такі кампраміс пайшоў. Каб мне давалі магчымасць жыць у Беларусі. Я бы жыў, гадаваў дзетак, працаваў бы, не камунікуючы са светам. Як ты думаеш, чаму многія беларусы пайшлі на больше кампрамісы, так? Заплюшчваць вочы на несправядлівасць, так? Звальняюць па чорных спісах, разумеючы, што гэта добрыя людзі, яны б не хацелі іх звальняць, так? Разумеючы, што гэта сістэма. Гэта сістэма, гэта якая ўжо не можа кампрамісы, гэта цябе ўжо ўдзел у расціснуць. злачынстве. Я думаю, тыя людзі, якія выходзілі ў 20-м годзе, яны застаюцца вернымі. Яны проста стараюцца выжыць у гэтым тэроры, у генацыдзе, які зараз чыніць акупацыйная адміністрацыя. Стараюцца выжыць. А удзельнікі злачыннай сістэмы, якія звальнялі раней, ну, канешне, і цяпер звальняюць, што ім рабіць. Кожнае зло ўцягвае цябе далей, ты павінен у ім удзельнічаць. І чым далей ты удзельнічаеш, тым цяжэй табе вырвацца з яго. Хто вырваўся ў 20-м, дзякуй за іх Богу, за кожнага чалавека, хто выйшаў з гэтай сістэмы злачыннай. Якую ты цяпер для сябе бачыш місію? Перш за ўсё, гэта быць са сваёй сям'ёй, жыць для сваёй сям'і, сведчыць. Мы працуем з Настай цяпер над кнігай. Разам працуеце? Так, гэта мае лісты да Насты. Больш за 500 лістоў я напісаў, гэта адзінае, што ўцалела. Гэта будзе кніга пра каханне? Пра ўсё. Пра каханне, пра жыццё, пра змаганне. Таму такая місія – сям'я і сведчыць іншым людзям. Як ты ацэньваеш перамоўны працэс ЗША з Лукашэнкам? Калі выходзяць закладнікі рэжыму, гэта добра. Я не гатовы казаць, што там дрэнна, што там кепска. Такі, на жаль, свет. Сённяшні свет, ён разрываецца, на маю думку, паміж Пуцінам, з какошнікам і гэтымі скрэпамі іхнімі злачыннымі з аднаго боку і інфантыльным захадам і адкрыццём Алімпіяды ў Парыжы з другога боку. Свет такі, які ён ёсць, у якім толькі адміністрацыя Трампа пры ўсіх нюансах, якія мы разумеем, можа змагацца за вызваленне палітвязняў. З якіх мэтаў гэта робіцца, з якой кан'юнктуры, якімі людзьмі, все гэта другасна, ну такі свет. Таму дзякуй Богу, што закладнікі вызваляюцца, іх трэба вызваляць. Нават ізраільская дзяржава пры ўсёй магутнасці з адной з лепшых армій у свеце размаўляе з тэрарыстамі Хамаса, каб вызваліць закладнікаў. Нешта ім дае ўзамен, каб нават цела вярнуць мёртвага чалавека. Наша задача зрабіць все, што ад нас залежыць, каб закладнікі вярнуліся. Мы молімся кожны дзень з дзецьмі, перад ежай і раніцай ці на ноч за людзей, якія пакутуюць у турмах, каб яны былі вызваленыя. Нехта можа маліцца, нехта можа ездзіць, як там нейкія чыноўнікі адміністрацыі. Іншыя яшчэ можуць рабіць нейкую справу. Канешне, наша мара, каб людзі, якія пакутуюць цяпер у турмах, і многіх з якіх забіваюць проста холадам, голадам, і некаторыя сябры нашыя загінулі ў турме, каб яны вярнуліся, каб не гінулі людзі ў турмах. Як ты ставішся да пазіцыі Марыі Калеснікавай, Івана Краўцова, якія настойваюць на тым, каб Еўропа уступіла ў прямыя перамовы з Лукашэнкам? Ты ведаеш, я не аналізую іхнія пазіцыі там і все это не вычытваю. Ну, калі гаварыць пра санкцыі, што важна разумець, што санкцыі гэта таксама рэакцыя здаровага арганізма на злачынства. Калі, напрыклад, у тваім пад'ездзе
суседняй кватэры. Маньяк, які тэрарызуе сваю сям'ю, а ты просто ходзіш з гэтым маньякам, ручкаешся, абдымаешся і размаўляеш, то ты не з'яўляешся саўдзельнікам, ці здаровы розум не сведчыць табе, што гэтым самым ты падтрымліваеш маньяка, нават калі ты проста з ім размаўляеш. Таму Ян піша ў Бібліі: нават не есці з такім чалавекам, які не прыносіць вам вучэння, не вітацца з ім. Гаворка вот пра такіх маньякаў. Санкцыі – это як бы праява здаровая праява арганізма да гвалту, да злачынства, які тут робіць твой сусед. Не можна просто так сказаць: а, все, давайте подменяем, давайте сядем, тут будем абдымацца, все класна. Не класна. Людзей катуюць, і я вам яшчэ раз скажу, мы не можам уявіць сабе маштаб. Большая, абсалютная большасць выпадкаў, калі людзей зараз катуюць і садзяць, мы пра гэта з вами не прачытаем, мы гэтага не ведаем, людзі баяцца пра гэта казаць нават. Ім пагражаюць іхнімі сем'ямі, іхнімі дзецьмі. Я ведаю шмат такіх гісторый пра людзей, пра якіх ніхто не чытае. І не можна зрабіць выгляд, што все класна, давайте вот зараз просто размаўляць, абдымацца. Не, ты павінен зрабіць, каб ад мяне нешта залежала. Я бы маньяку сказаў: окей, мы нешта табе дадзім, што ты хочаш, но ты давай вызвали этих людей. І не тэрарызуй новых. Окей, што ты хочаш, давай з табой размаўляць. Ты маньяк, які пабудаваў рэпрэсіўную машыну, які мае ўладу, тэрарысты Хамас маюць нейкую зброю, маюць нейкі ўплыў. Окей, мы разумеем жыццё такім, які яны ёсць. Рэальнасць такая, якая яна ёсць. Вызваляй закладнікаў. Што ты хочаш? Абсолютно, абсолютно. У цябе шмат гадоў забрала турма, і хтосьці скажа: а навошта гэта ўсё было, так? Нічога не змянілася глобальна, так? Стала толькі горш, хтосьці скажа, так, што, 6 гадоў таму не было тысячаў і тысячаў і тысячаў палонных, так? Зараз яны ёсць. Вось дзеля чаго гэта ўсё было? Паслухайце, не стала горш. Што гэта за міф, што стала горш? Стала лепш. У 2020 годзе нарадзіўся, уваскрос, назовіце як хочаце, беларускі народ. Мы яго ўбачылі, народ пад чырвона-белым сцягам. Сцягам, не забывайце, в які ніхто не верыў. Кі казалі, не трэба нам гэты сцяг, кандыдаты казалі, мы не ведаем, які наш сцяг. Я там гляжу, па нейкіх гарадах цягаюць эту анучу. Там недзе на ўсходніх рэгіёнах, думаю, ладно. Потым у Гародні узнімаюць зноў эту гадасць савецкую. Я там аднаму сябру тэлефаную, кажу: паслухай, хто там у вас узнял гэта? А кажа: не, у нас такіх няма, это сабой штаб возіць. Штаб сабой возіць савецкі сцяг, каб яго узняць і стварыць такую ілюзію, падман, што за нас тут нейкія выйшлі чыноўнікі. Паслухай, калі чыноўнікі выйшлі, памятаю гісторыю з Менскага гарвыканкама, яны ўзнялі сцяг чырвона-белы. Людзі праўды ўзнялі сцяг праўды. Дык вось, у 2020 годзе нарадзіўся беларускі народ, які ўзняў сцяг. Цяпер наша з табой задача навучыць гэты народ размаўляць мовай ягонай. Всё стала класна, што стала горш? І гэтая ахвяра, яна была апраўданая. Я свядома прыносіў гэту ахвяру. Хоць у многіх выпадках сам не да канца разумеў, што мне трэба прайсці. Ці верыш ты ў гістарычную справядлівасць, у тое, што загляне сонца? Абсалютна верую, гісторыя гэта даказвае. Гісторыя беларускага народа парадокс. Мы ёсць, нас не павінна было існаваць. Пры ўсім тым, што з намі рабілі, і перш за ўсё тым, што самі мы вахлакі, нас не павінна было існаваць. Мы ёсць. Юрыдычна прызнаная дзяржава. Беларускі народ, які цяпер падтрымліваюць у Еўропе. Лідары дэмакратычнага руху, з якімі сустракаюцца як прэзідэнты. Мы ёсць, слава Богу, за незалежныя СМІ, за палітычных лідараў, за кнігі, за музыку, якая выдаецца. Калі такое было? Людзі, якія дзетак гадавалі 80-х, 90-х, кажуць, нічога не было, ніводнага дыска, ніводнай касеты, ніводнай кніжкі для дзіцёнка. Паглядзіце, што цяпер робіцца. Всё ёсць. У многіх проста няма жадання гэтым карыстацца. На маю думку, всё класна, всё супер. Які галоўны урок апошніх гадоў? Для беларускага народа ці для мяне? Давай для цябе і для беларускага народа. Для мяне урок апошніх гадоў самы галоўны. Ты не маеш права інтарэсы Беларусі і Беларусь ставіць вышэй за сям'ю. Першае, што ты павінен рабіць, і першае, дзеля чаго ты павінен ахвяравацца, гэта для сваёй сям'і.
І толькі пасля гэтага ты можаш нешта рабіць для Беларусі. Для беларускага народа урок такі. Трэба зрабіць працу над памылкамі, спыніцца на шляхах вашых, разгледзецца, дзе шлях добры і ісці па ім. Пакаяцца ў злачынствах гісторыі і іх не паўтараць больш. Што табе сёння прыносіць радасць? Тое, што я са сваёй сям'ёй. Хоць цяжка, хоць шмат выклікаў і праблемаў, выгнанні новых, все трэба рабіць з нуля, і дзецям з нуля, і мне, але мы можам быць разам адзін аднаго збудоўваць. І я бачу вакол шмат класных людзей, пасвячоных Беларусі, з якімі можна далей несці гэты крыж. Хто быў бы найлепшым прэзідэнтам для Беларусі? Ты пачынаеш правакацыі? Зміцер Дашкевіч? Мне цяжка адказаць на гэта пытанне. Бог ведае, пра гэта не трэба думаць. Наша праблема ў тым, што мы ўвесь час думаем пра тое, што ад нас не залежыць, забываючыся думаць пра тое, што залежыць ад нас тут і цяпер. Яшчэ раз размаўляць на роднай мове. Гэта той унёсак Беларусі, які залежыць ад кожнага. Але мы не хацім пра яго думаць. Мы хочам думаць пра тое, хто там з нас будзе кіраваць. Не, я адмаўляюсь пра гэта думаць. Трэба тут і цяпер рабіць. Размаўляйце на роднай мове, пасвячайце сябе сваім сем'ям, падтрымлівайце стваральныя праекты, якія будуюць Беларусь, нашу ніву, Вольскага, кнігі, музыкаў. Вось гэта праца, якая ад нас залежыць. Хочуць людзей рабіць, ці не хочуць? Хочуць пералічваць вам там 1,2% свайго заробку, ці не хочуць? Ці цяжка ім на клавішы націснуць і падтрымаць кагосьці? Хто гэта робіць? Малайчына, вот гэты чалавек робіць святую патрэбную справу. Хто гэтага не робіць, той разважае, хто тут з нас круты. Я адмаўляюся пра гэта разважаць. Хто для цябе герой і гераіня Беларусі? Моя жонка. Наста Дашкевіч і мае дзеткі, якія неслі са мной гэты крыж. І, канешне, жонкі і дзеткі всіх, хто быў і ёсць у турме. Гэта святыя людзі, гэта героі. І герой той, хто застаецца ў Беларусі. Гэта героі, якіх мы павінны падтрымліваць, за якіх мы павінны маліцца і зрабіць все магчымае, каб ім было як наймага лягчэй у Беларусі. Дзякуй вялікі, Зміцер, за гэтую размову. Дзякуй. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Для нас гэта сапраўды вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі ёсць чым падзяліцца, калі з'явіліся думкі, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі. А таксама, калі ёсць такая магчымасць, можаце падтрымаць нас рублём. Усе спасылкі ў апісанні. Мы будзем удзячныя за любую падтрымку. Дзякуй вялікі.